Сегодня в программе «Человек с портретом». Надеюсь на то, что президент защитит мои права. Мянчук поклаў уласнае здароўе на спробы дагрукацца да прэзідэнта. Самі з вусамі. Вельмі важна, каб грамадскі ціск не спадаў, каб петыцыі, заявы, пазіцыі самих грамадскіх заабарончых арганізацыяў былі агучаны. Актывісты збіраюць подпісы за прыняцце закону аб абароне жывёлы. Жорсткасць трэба спыняць. Жестокость, независимо с кем она связана, с животными, с людьми, она жестокость. Грамадзяне падтрымалі заканадаўчую ініцыятыву на карысць братоў нашых меншых. Надеюсь на то, что президент защитит мои права. «Маю права» ужо расказвала пра Михаіла Мяхетку, чалавека з партрэтам. Спадар Михаил ужо 6 гадоў патрабуе кампенсацыі за знесенае жытло. Администрации Ленинского района было предложено мне компенсация денежная или жилое помещение. Я выбрал денежную компенсацию. Але грошай Михаил гэтак і не пабачыў. Атрымаў 1,5 пакоі у Менскім раёне Малінаўка. Получив компенсацию, я мог бы купить себе квартиру или дом построить. Зачем мне нужны эти 1,5 комнаты? Спадар Михаил прайшоў усе інстанцыі. Паўсюль яму адмовілі. І тады ён пастанавіў ісці наўпрост да прэзідэнта. Там яго затрымлівалі за пікетаванне. Вось як ён выглядаў год таму, а вось як цяпер. Замест дакументаў на ягоным стале цяпер лекі. Много раз обращался в администрацию президента за помощью к президенту. Просил его помочь, но администрация мне отказывала и сажала меня в тюрьму. Окрестин. Много раз сажала. Я обращался в суд, чтобы суд восстановил мое право обратиться к президенту. Но судебная система была бездушная или как? Она отказывалась информировать, то есть отказывалась восстанавливать мое право. Вот что и привело меня к инсульту. Пасля чарговага паходу да прэзідэнта спадара Михаіла адвезлі ў міліцыю, а пасля у психиатричную лекарню, у Новинки. Санитары отказались сперва меня забирать, потому что не было оснований. Они взяли, переписали протокол, милиция, и написали в нем, что я валялся по полу, бился там в дверь, требовал президента. Ну и забрали санитары. Няўжо ў Беларусь вяртаецца карная психиатрия? У тех, кто попал в лечебные учреждения, гораздо меньше прав и меньше реальных возможностей реализовать эти права. То есть, если человек, которого незаконно задержали или арестовали, может обращаться с жалобами какими-то в прокуратуру, в суд, то помещенный на лечение, в общем-то, на какое-то время оказывается практически полностью изолированным и лишенным возможности обратиться в суд, обжаловать как-то свое помещение в лечебное учреждение. Нягледзячы на такія захады ўлады, спадар Михаил зноў і зноў спрабуе абараніць свае канстытуцыйныя правы. Мне ничего не остается обратно, как идти в Верховный суд и требовать Верховного суда, чтобы он восстановил мои права, обратиться к главе государства, к президенту. Вот. Каля Верховнага суда спадара Михаіла затрымалі, ды зноў адвезлі ў Новинкі, але пасля адпусцілі. Дык хто тут хворы? Грамадзянін, што бароніць свае правы? Ці ўлада?
У інтэрнэце пачаўся збор подпісаў за прыняцце закону аб абароне жывёлы. Зооахоўнікі ды простыя грамадзяне дамагаюцца, каб дэпутаты нарэшце звярнулі ўвагу на праблему. Бо прыклад сумна вядомага менскага скуралупа і да яго падобных яскрава сведчыць. Братоў нашых меншых даўно пара бараніць. Зараз рыхтуецца план законапраектнай дзейнасці на 2015 год і паводле словаў парламентароў, паводле словаў распрацоўшчыкаў законапраекту, якімі ў Беларусі з'яўляецца Цэнтр законапраектнай дзейнасці, у план на наступны год такі законапраект будзе ўключаны. Але юрыст мяркуе, гарантыяў, што законапраект ухваляць, няма. Вельмі важна, каб грамадскі ціск не спадаў, каб вось петыцыі, заявы, пазіцыі саміх грамадскіх заабарончых арганізацыяў былі агучаны. Неабходнасць прыняцця закону аб абыходжанні з жывёлаю аўтары звароту матывуюць разгулам жорсткасці ў дачыненні хатніх гадаванцаў. То есть вполне здорового там общительного, доброго, ласкового, коммуникабельного кота просто может не стать на свете, потому что кто-то оказался не готов, потому что вот у него дома будет кто-то жить. У прытулку «Суперкот» ад здзекаў выратавалі шмат жывёлінаў. Але сёлета паўстала пытанне аб зачыненні установы. Валанцёры пастанавілі размясціць у інтэрнэце артыкулы з просьбой пра дапамогу. Огромное количество людей откликнулось. То есть кто-то захотел помочь руками, кто-то финансами, кто-то лекарствами, кто-то автопомощью. И много хороших людей мы нашли благодаря всем вот этим публикациям и статьям. Неабыякавыя людзі дапамаглі сабраць каля 60 мільёнаў рублёў. Грошы пайшлі на лекі, ежу і рамонт памяшкання. Да працы далучылася шмат новых валанцёраў. Помогала, чем могла. То есть я была здесь на постоянной основе, а сейчас я хожу постоянно вторник, пятница, воскресенье. Насельнікам «Суперкота» пашанцавала. Знайшлося шмат чулых людзей. Але ці дачакаюцца такія арганізацыі дзяржаўнай падтрымкі? На падтрымку вельмі цяжка разлічваць арганізацыям, якія сапраўды займаюцца абаронай жывёлаў. З іншага боку, канешне ж, застаецца магчымасць збору сродкаў тое, што называецца краудфандинг, да, то есть ахвяраванне прыватных асобаў, і гэта найбольш просты шлях здабыцця фінансаў беларускімі неўрадавымі арганізацыямі. Застаецца надзея, што закона аб абароне жывёл дабрачынцы дачакаюцца. Калі вы таксама жадаеце падтрымаць валанцёраў і гадаванцаў «Суперкота», заходзьце на іх старонку ў інтэрнэце. З канца 80-х па 99 год у Беларусі існавала адказнасць за жорсткае абыходжанне з жывёламі. Ці трэба вярнуць артыкул у крымінальны кодекс? Конечно, обязательно. Потому что люди берут животных, не несут за них ответственность. Понимаете, это живое существо. Поэтому, мне кажется, это сколько бродячих собак, породистых, которые потом как бы и на людей нападают. Обязательно. Я считаю, что нужно. Потому что за животными, мне кажется, животные обладают такими же правами на такую защиту от жестокости, как и люди. Животные – это тоже существа, которые чувствуют, которым больно. Люди, которые мучают животных, у них появляются, срывают тормоза, и они с легкостью будут также обращаться с людьми. Жестокость, независимо с кем она связана, с животными, с людьми, она жестокость, и это все видят дети обязательно. Какая-то ответственность нужна, насчет уголовной не знаю. Может быть. Конечно. Вы понимаете, вот у нас в соседнем доме живет семья, муж с женой. Она уже в этом году отравила 6 котят. Кошку обливала их кислотой. Вы понимаете, это не человек, а он ходил с палкой и камнями. Наше отношение к животным является очень часто отражением отношения к нашим людям. Поэтому, если бы некоторым людям было известно о том, что жестокое отношение к животным чревато очень серьезными последствиями, может быть, они задумались бы и гораздо лучше относились бы к людям. Безумовно, треба, бо живёли – це такі живі душі, як люди, тому обов'язково треба уводити. Я лічу, я тільки за 2 руками.
Глядзіце далей. Міжнароднае права не для Беларусі. Люди могут скардзіцца на Республику Беларусь, на краіну, на дзяржаву, калі лічаць, што парушаны іх правы, прадугледжаныя пактам о грамадзянскіх і палітычных правах. Дзяржава ігнаруе пастановы Камітэту правоў чалавека ААН. Як патанула заходнебеларуская Атлантыда. Очень жаль, до слез, что вот люди не смогут увидеть вот эти факты, вот эти фотографии, документы. Ідэолагі пастанавілі зачыніць выставу цікавых артефактаў. Дапамагаць людзям справа добрая, пакуль не стаў дзяржаве упоперак дарогі. Мы занимались бесплатной правовой помощью, правовым обучением граждан, ну, фактически то, что должно государство заниматься. Першыя праблемы пачаліся пасля таго, як арганізацыя «Прававая дапамога насельніцтву» падтрымала ініцыятыву Віктара Ганчара аб альтэрнатыўным рэферэндуме. У выніку ініцыятар апынуўся ў спісе зніклых. Арганізацыі, якія адгукнуліся на ініцыятыву, у черном списе. Сразу был такой звоночек, что у нас была еще лицензия на оказание юридических услуг. Это тоже первая правозащитная организация, которая обладала такой лицензией. И нам ее приостановили. Беларускія суды адказваюць на скаргі. Усё, маўляў, адбылося паводле закону. Юрысты Камітэту па правах чалавека Арганізацыі Аб'яднаных Нацыяў мяркуюць інакш. Не было юридических каких-то определенных моментов, чтобы нас закрывать. То есть мы работали гласно, открыто, мы не нарушали национальное законодательство, ни международное, мы не призывали к насилию нашей организации. И комитет предлагает государству, значит, восстановить нашу организацию, так как нарушено право на ассоциацию, на свободу ассоциации. Прававая дапамога насельніцтву працягнула працу, але без ліцэнзіі ды беларускай рэгістрацыі. І цяпер гэта значна ўскладняе дапамогу людзям. Олег Воўчак не адзіны ў Беларусі, хто звярнуўся па міжнароднае падтрыманне. Доктар юрыдычных навук прафесор Михаил Пастухоў таксама падаў скаргу ў Камітэт па правах чалавека пасля незаконнага звальнення. Работал я судьей Конституционного суда. Вот, и был освобожден от должности после референдума 1996 года, значит, указом президента с формулировкой в связи с окончанием полномочий судьи. Значит, указ этот считаю незаконным, потому что такого основания вообще не было в законе. Вот, срок наших полномочий исчислялся 11 лет. Сократить его можно было только в особых случаях. Але абскардзіць указ не атрымалася. Беларускія суды мяркуюць, што указы прэзідэнта мацнейшыя за закон. Міжнародныя ж юрысты з гэтым не згодныя. И только на международном уровне удалось подтвердить тот факт, что нарушение моих прав имело место, что фактически мне было отказано в правосудии, и то, что президент незаконно вмешался в дела судебной власти. Выконваць рашэнне міжнароднай арганізацыі ніхто не спяшаецца. Але менавіта такія абавязкі Беларусь узяла на сябе больш за 20 год таму. З 1992 года, калі Беларусь ратыфікавала гэты факультатыўны пратакол, людзі могуць скардзіцца на Республику Беларусь, на краіну, на дзяржаву, калі лічаць, што парушаны іх правы, прадугледжаныя пактам о грамадзянскіх і палітычных правах. У большасці краінаў СНД міжнародныя рашэнні выконваюцца. У Беларусі іх папросту ігнаруюць. Калі наша краіна палепшыць контакты ці супрацоўніцтва з ААН, з аановскімі структурамі і ўвогуле на міжнароднай арэне будзе пазіцыянавацца больш паважліва да правоў чалавека, то я думаю, што і тыя старыя рашэнні таксама да іх можна будзе вярнуцца, каб яны былі выкананыя юрыдычна ў непасрэдным уже фармаце. Час ідзе. Цяпер ужо больш за 50 пастановаў Камітэту правоў чалавека ляжаць без адказаў. А за кожную скаргаю чалавечае жыццё. Няўжо Беларусь забылася на свае абавязательствы? Пытанне
без адказу. У Заслаўе прывезлі заходнебеларускую Атлантыду. У мясцовым музеі змантавалі выставу пра беларусаў у другой Рэчы Паспалітай. Мы добра ведаем пра тое, што беларусы мужна змагаліся з нацыстамі 22 чэрвеня 41 года і да 45 года, але вось пра ўдзел жыхароў заходняй Беларусі, грамадзян другой Рэчы Паспалітай, беларускай нацыянальнасці у сентябрьскай ці вераснёўскай кампаніі 39 года, пра гэта, на жаль, у Беларусі вельмі актыўна не ўзгадваецца. Каб гэтага і надалей не ўзгадвалі, ідэолагі пастанавілі зачыніць выставу. Маўляў, яна прыніжае ролю Савецкага Саюзу. Магчыма, такая фармулёўка звязана з часткай экспазіцыі пра вызваленне савецкімі войскамі беларускага народу. Нічым не прыніжае, таму што мы паказваем проста праўдзіва, як гэты працэс адбываўся. Ён адбываўся і з кветкамі, і з яблыкамі. Безумоўна, сустракаюць чырвоных байцоў радасна в некаторых вёсках былі баі. Паглядзець на выставу атрымалася толькі ў тых, хто прыйшоў на яе адкрыццё. На наступны дзень яе зачынілі. Людзям, што прыходзілі паглядзець экспазіцыю, адмаўлялі з розных прычынаў. Хотел попасть на выставку, поскольку прочитал несколько публикаций о том, что она открылась и что возник некий такой скандал условно, да. Ну и по дороге решил, так сказать, навестить эту выставку. Когда зашел, спросил, могу ли я ее посетить. Мне сказали, что нет электричества. Я попытался уточнить что-то. Мне сказали, что нет выставки. Як і шмат хто, спадар Алексей не можа зразумець прычынаў закрыцця выставы. И, возможно, режим пытается писать какую-то свою историю, но часто не может определиться, что делать вот с этим советским прошлым, с этими событиями, которые уже были. И поэтому часто могут возникать совершенно странные ситуации. Афіцыйная падстава зачыніць экспазіцыю – адсутнасць святла і няспраўная праводка. Але ж святло вось яно, а гэта зусім новая праводка. Дазнацца пра сапраўдную прычыну ліквідацыі выставы можна было б у галоўнага ініцыятара закрыцця ідэолага Руслана Трухана. Але я по этому поводу уже все возможные комментарии дал, мне больше добавить нечего. Высветлілася, што гэта не першы выпадак беспадстаўнага закрыцця экспазіцый. Размаўляючы з вышэйшым кіраўніцтвам, дырэктар Заслаўскага музею паспрабаваў дазнацца пра прычыны такога сумнага лёсу выставаў. Чему надо было закрывать детскую выставку «Белорусский смог» у Белорусского воеводчего мастерства? Причина какая? Какие идеологии? Какая тут политика? Ничего там нет. В Минске она была показана, нас закрыли ее. Это что называется? Из меня идиота делать надо все время? Для некаторых закрыццё выставы сталася асабістаю драмай. Очень жаль, до слез, что вот люди не смогут увидеть вот эти факты, вот эти фотографии, документы. Пасля закрыцця выставы спадару Мельнікаву пачалі пісаць і прапаноўваць выставіцца ў іншых краінах. Але надзея, што выставу ўсё ж такі адчыняць у Беларусі, таксама засталася. Я буду, прынамсі, прабівацца, я не ведаю, но прынамсі буду пісаць пра тое, што гэтая выстава, яна не дыскрэдытуе ролю Беларусі ці ролю беларусаў у барацьбе з нацызмом, а наадварот паказвае гэта. А калі у нас быў момант 17 верасня, так мы яго таксама паказваем. Это наша гісторыя, яе нікуды не выкінеш. Але для чыноўніцтва стэрыльная гісторыя Беларусі куды зручнейшая за супярэчлівую, але праўду. Вось і застаюцца ў гісторыі замест фактаў белыя плямы, а замест выставаў пустыя залы. Пішыце нам на адрас. Дасылайце відэа і фота, што сведчаць пра парушэнні правоў чалавека. Вас пачуюць.